Сёння мы даведаемся, як стаць багатым з Джеком Ма. Ён самы багаты чалавек у Кітаі, уладальнік маёмасці, ацэненай у 24,8 мільярда даляраў, якую ён здабыў, працуючы сумлена і выкарыстоўваючы нестандартныя стратэгіі. Джек Ма лічыць, што любы сучасны бедняк можа ўжываць тыя ж стратэгіі і хутчэй станавіцца багатым, сказаў ён. У гэтым кароткім відэа вы даведаецеся 6 сакрэтаў, якія дазволілі Джеку Ма пераадолець усе перашкоды, пачаць з нуля і стаць мільярдэрам. Калі вы будзеце прытрымлівацца гэтых 6 сакрэтаў, якімі падзяліцца Джек Ма, вы таксама зможаце узбагаціцца, звярніце ўвагу пачным. Вы калі-небудзь хацелі змяніць свет. У вас было такое адчуванне? Даўно я хацеў змяніць свет, але зразумеў, што гэта немагчыма. Вы калі-небудзь адчувалі сябе так. Зараз, пасля многіх гадоў, я вырашыў думаць інакш і думаю, што вы згодзіцеся са мной. Я думаю, што каб змяніць свет, трэба змяніць сябе, бо калі б кожны з нас думаў такім чынам, свет быў бы лепшым месцам. Праблема ў тым, што мы заўсёды спрабуем змяніць што-небудзь ці каго-небудзь, але ніколі не змяняем сябе. Я выявіў, што змена пачынаецца знутры. Каб змяніць мой знешні свет, спачатку трэба змяніць мой унутраны свет. Змяніць сябе важней і лягчэй, чым змяніць свет. Дазвольце мне задаць вам пытанне, ці былі вы калі-небудзь адрынуты ў жыцці. Калі так, вы ведаеце, што гэта жудасна, адчуванне адрынутасці жудаснае, але мы павінны пераадолець яго. Вось што здарылася са мной. Некаторы час таму я спрабаваў паступіць у Гарвард, але быў адрынуты 10 разоў. Калі KFC адкрыў філіял у маім горадзе ў Кітаі, 24 чалавекі падавалі заявы, 23 былі нанятыя, а я быў адзіным, каго не прынялі. Гэта прынесла мне глыбокі урок, бо я веру, што жыццё пастаянна дарыць нам падарункі і часам не, якое мы атрымліваем сёння, гэта збавенне ад Бога. Што мы лічым катастрофай, насамрэч з'яўляецца дабраславеннем. Гэта проста Бог рыхтуе нешта лепшае для кожнага з нас. Гэта навучыла мяне, што важна развіваць наш розум, нашу культуру, нашы каштоўнасці і нашу мудрасць, каб дасягнуць паспеху ва ўсіх сферах жыцця. Давайце зробім практыкаванне. Каментуйце так. Неважна, колькі не я атрымаў, Бог заўсёды адчыніць новую лепшую дзверы для мяне. Проста каментуйце гэта. Неважна, колькі не я атрымаў, Бог заўсёды адчыніць новую лепшую дзверы для мяне. Калі я ўбачу гэты каментары, дам сэрца, бо ведаю, што вы больш, чым пераможца. Цяпер, калі вы ўжо пракаментавалі, працягнем. Адзін з сакрэтных ключоў да паспеху – гэта разуменне і прыняцце таго, што ў кожнага з нас ёсць павадзіны і мысленні, якія могуць перашкодзіць або дапамагчы нам дамагчыся паспеху. Адсутнасць фінансавага паспеху часта з'яўляецца вынікам няправільных звычак і дрэнных рашэнняў, якія мы прымаем штодня. Але яшчэ ёсць час змяніць нашы звычкі і пачаць ідзі па шляху асабістага і фінансавага паспеху. Калі намаганні становяцца звычкай, паспех становіцца пастаянным. Нашы звычкі маюць вялікі ўплыў на наша фізічнае і эмацыянальнае дабрабыт і таксама фарміруюць наша павадзіны, што ў канчаткавым выніку вызначае, ці дасягнем мы паспеху або няўдачы ў нашым жыцці. Некаторыя звычкі павінны быць пакінуты і пазбегнуты любой цаной. Не сакрэт, што марнаваць больш, чым мы зарабляем, шкодзіць нашаму бюджэту, але ёсць менш відавочныя практыкі, якія таксама могуць прывесці нас да фінансавых праблем або, што яшчэ горш, культываваць мысленны дэфіцыту. Некаторыя звычкі могуць падрываць нашу багацце і поспех, і вельмі важна пазбягаць іх любой цаной. Каб дапамагчы вам, я пералічыў тут некалькі звычак, ад якіх трэба адмовіцца адразу, калі хочаце дасягнуць поспеху і расквіту. Першая звычка – звычка да самаабмылення.
Насенне беднасці пачынае прарастаць, калі мы развіваем у сваім розуме звычку адчуваць сябе беднякамі і пачынаем пастаянна скардзіцца на тое, што ідзе не так у нашым жыцці. Адсутнасць жаданага поспеху, адэкватнага прыбытку, неабходнай адукацыі або дома мары можа прывесці да пастаянных скаргаў. Гэта знак самаабмылення. Людзі, якія пастаянна адчуваюць сябе беднякамі, аддаляюць сяброў. Ніхто не хоча быць побач з чалавекам, які дзеліцца толькі дрэннымі навінамі і негатывам. Самаабмылене бескарысна. Мы можам пазбегнуць самаабмылення, пачаўшы не адчуваць сябе беднякамі і спыняючы вінаваціць іншых або сусвет за падзеі ў нашым жыцці. Гэта цяжка, але не немагчыма. Калі мы хочам дасягнуць поспеху, пара змяніць гэтую звычку. Не адчувайце сябе бедняком, калі церпіце няўдачу ў жыцці, бо вы упэўнены, што пераможаце, бо вы пераможца. Другая звычка – звычка адкладваць на патым. Гэтая звычка жудасная, і нам трэба вельмі быць асцярожнымі, інакш мы станавімся непрадуктыўнымі. Відаецца кагосьці такога, хто адкладвае ўсё на патым. Адкладаць значыць адкладаць важныя задачы на патым. Гэта адрозніваецца ад ляноты, бо пры адкладачанні вы выбіраеце рабіць нешта менш важнае, як праводзіць час у сацыяльных сетках, замест таго, каб рабіць тое, што сапраўды важна. Гэтая дрэнная звычка перашкаджае вашаму прагрэсу на шляху да вашай мэты і прымушае вас турбавацца пра канчаткавы вынік. Тыя, хто часта адкладае, у канчаткавым выніку губляюць магчымасці зарабіць грашы, здаюць працы са спазненнем і не выканваюць адказны графік. Гэта шкодзіць рэпутацыі і выклікае штодзённы стрэс з-за пастаяннай гонкі з часам. Вы ж не хочаце зарабляць менш грошай, праўда? Я выдаю, што вы хочаце зарабляць шмат грошай. Каментуйце так: я хачу зарабляць шмат грошай і крыху больш. Але для гэтага важна пакінуць адкладанне на патым. Трэцяя звычка – звычка рабіць тое, што вам не падабаецца. Гэты звычай заўсёды звязаны з тыпавым пытаннем: калі я гэтага не зраблю, то хто зрабіць? Псіхалагі сцвярджаюць, што людзі, чыё праца не задавальняе, патэнцыйна праграмаваны на беднасць. І прычына заключаецца ў пачуццях, якія ўзнікаюць у чалавека, калі яму даводзіцца займацца справай, якой ён не хацеў бы займацца. Ёсць некалькі прычын, чаму чалавек можа быць на працы, якая не прыносіць яму задавальнення і задавальнення, якое ён хацеў бы атрымаць. Магчыма, ён забыў, што марыў быць у нейкі момант у жыцці, не выявіў сваю запал, не мае яснай мэты, што рабіць, або вельмі баіцца змяненняў і няўдач. Іншыя каштоўнасці былі пастаўлены перад шчасцем, такія як грошы, статус, бяспека і стабільнасць. Каб ліквідаваць гэтую звычку, неабходна. Каб вы рабілі тое, што прыносіць найбольшае задавальненне, а не тое, што задавальняе іншых людзей. Праз гэтую змену можна палепшыць аднасіны з вашымі сваякамі, хоць можа здавацца, што дрэнныя адносіны з сям'ёй не такія сур'ёзныя. На самай справе невырашаныя праблемы могуць уплываць на ўсе сферы вашага жыцця. Гэтыя канфлікты з'яўляюцца своеасаблівым табу для розуму і дыскамфортам, які можа ператварыцца ў нянавісць, а нянавісць у гарыч, а гарыч у беднасць, якая ў сваю чаргу не дазваляе ніякага тыпу змены. Падтрымліваць сямейныя адносіны ў міры і гармоніі – гэта лепшы эмацыйны стан для садзейнічання мысленню пра багацце. Таму даруйце ўсё, што, на вашу думку, вас утрымлівае. Гарыч у адносінах да сям'і або любага яе члена і тых, хто уваходзіць у ваше жыццё. З гэтай звычкай прабачэння вы вызваліцеся ад эмацыйнага цяжару і лёгка пойдзеце да поспеху, якога заслугоўваеце. Чацвёртая звычка – звычка панікаваць, калі грошы заканчваюцца. Калі адна толькі думка, што вы можаце стаць часткай наступнай хвалі звальненняў, прымушае ваш пульс паскарацца, а адчай авалодвае вашым цэлам і розумам, вы належыце да людзей з розумам, праграмаваным на беднасць.
Гэта звычка, якая паходзіць ад недахопу і беднасці. Хоць гэта відавочна не агульная сітуацыя, гэта параноя, якая стварае неабходнасць быць скупым. Гэта выклікае ў вас страх марнаваць, таму блокуе розум не толькі на тое, каб вы марнавалі, але і на тое, каб атрымлівалі, пазбаўляючы вас магчымасці атрымліваць лепшыя рэчы ў жыцці. Пятая звычка. Звычка не дзейнічаць, хоць у вас можа быць шмат вызначаных мэтаў, калі ўсё, што вы робіце, гэта толькі праектуецца іх у паветры і гаворыцца пра іх без ініцыятывы для іх дасягнення, шматлікія вашы планы несумненна будуць забыты. Каб дамагчыся вялікай мэты, неабходна прайсці шлях і атрымаць некалькі малых дасягненняў. Спачатку падумайце, чаго вы хочаце дасягнуць, а затым, як вы гэта зробіце. Вы можаце запісаць крокі, якія вы зробіце на шляху да сваёй мэты, гэта арганізуе вас. Прыемна бачыць, як вы набліжаецеся і нарэшце дасягаеце таго, чаго заўсёды жадалі. Шостая звычка – звычка зайздрасці. Мы павінны прызнаць, што пэўная ступень зайздрасці з'яўляецца натуральнай. Аднак няздольнасць кантраляваць гэтую эмоцыю шкодзіць чалавеку, які яе адчувае, бо гэта прыводзіць да непрыемнага пачуцця незадаволенасці. Таму засяродзьцеся на сабе і глядзіце на свае уласныя дасягненні, не параўноўваючы сябе з іншымі, і заўсёды спрабуйце быць лепшай версіяй сябе. Папярэднія звычкі могуць здацца бясшкоднымі, аднак калі яны працягваюць быць часткай вашага жыцця, будзе немагчыма мець правільны мысленны для багацця і паспеху. Жаданне стаць мільянерам – гэта спосаб колькасна вымераць ураджанае жаданне імкнуцца да росквіту. Гісторыя прагрэсу чалавецтва адзначена прынцыпам намаганняў. Гэты прынцып гаварыць, што вы можаце мець усё, што хачаце рабіць усё, што хачаце, дасягнуць усяго, што хачаце, быць усім, кім хачаце, і быць такім багатым, як хачаце, калі вы зробіце разумныя намаганні, каб дасягнуць таго, чаго жадаеце. Пасля гэтага прымайце свае мары і жаданні на разумных умовах і без шкоды для іншых. Што неабходна, гэта свядомае намаганне рабіць тое, што трэба зрабіць, каб дасягнуць гэтага. І памятайце, што калі іншыя могуць стаць мільянерамі, вы таксама можаце. Каментуйце так: я магу быць мільянерам. Нашы праблемы з грашыма часта выкліканы намі самімі. Гэта адбываецца, калі мы не можам кантраляваць свае эмоцыі або калі занадта часта параўноўваем сябе з іншымі людзьмі. Часам мы хочам жыць як іншыя, але калі нашы жаданні большыя, чым наша здольнасць зарабляць грошы, мы ў канчатковым выніку залазім у даўгі. Даўгі могуць прымусіць нас адчуваць сябе беднымі, бо яны зніжаюць нашу эмацыйную і духоўную энергію, і гэта жудасна. Але мы можам гэта змяніць, хаця це відаць як. Глядзіце гэта відэа да канца, і я упэўнены, што вы выйдзеце адсюль з высокападнятай галавой і з новымі відамі ў сэрцы. Ведайце, што для таго, каб квітнець, нам трэба паляпшаць нашу здольнасць выконваць задачы і думаць, і мы павінны быць вышэй за сярэдняе, бо тыя, хто робіць толькі тое, што загадана, рэдка атрымліваюць прызнанне. Таму пачнем гэтае відэа з правайнагі. Каментуйце так: я вышэй за сярэдняе. Проста каментуйце гэта: я вышэй за сярэдняе. Калі я убачу гэты каментар, дам сэрца, бо ведаю, што вы той, хто сапраўды хоча змяніць сваё жыццё. Цяпер, калі вы ўжо пракаментавалі, працягнем. Як я ўжо казаў, часта мы самі ствараем свае фінансавыя праблемы з-за эмацыйнай некантралюемасці або параўнання сябе з іншымі. Я таксама быў у гэтай сітуацыі. Часам мы хочам жыць, як іншыя, і робім памылкі, напрыклад, арандуем дом, які не можам аплаціць, або купляем аўтамабіль, які перавышае нашы магчымасці. Я не тут, каб асуджаць каго-небудзь, бо таксама прайшоў праз гэта. Я быў той чалавек, які купляе рэчы, не маючы на іх сродкаў. Але паверце, гэта можа прывесці да галечы і глыбокага шкадавання.
Я ўжо прайшоў гэты вапыт і навучыўся на ім. Пасля таго, як я перажыў фінансавыя праблемы некалькі гадоў таму, я засвоіў урок і больш ніколі не купляў больш, чым магу дазволіць сабе. Цяпер, калі я думаю аб куплі чагосьці, напрыклад, аўтамабіля, я ацэньваю, ці магу я сапраўды гэта аплаціць, ці падыходзіць цана плацяжу маім бюджэтам, і калі магу з гэтым справіцца, то разгляджваю куплю. Гэта не азначае, што я ніколі не буду купляць у растэрміноўку або карыстацца промацыямі. Я хочу сказаць, што калі я магу купіць нешта, я купляю, але калі не магу аплаціць даражэйшы аўтамабіль, мне трэба прыярытэтаваць тое, што важней. Выглядаць багатым, каб уразіць іншых, або клапаціцца пра свае фінансы адказна. Людзі могуць быць уражаныя вамі, але калі ваша фінансавае жыццё – гэта хлусня, заснаваная на даўгах і якая вось-вось разваліцца, вы будзеце расці толькі да таго ўзроўню, на які дазволяць вашыя здольнасці. Шмат хто кажа, што тое, што чалавек мае, з'яўляецца вынікам яго здольнасцяў, але што наконт спадчыннікаў. Для іх першапачатковыя здольнасці ўжо не маюць значення, бо яны атрымалі сваю маёмасць у спадчыну, але хтосьці ў нейкі момант меў здольнасць стварыць гэтае багацце. А што з чалавекам, які атрымаў спадчыну? Ці здольны ён захаваць і нават памножыць каштоўнасць атрыманага спадчыннага маёмасці? Здольнасць мае вырашальнае значэнне для вызначення ўзроўню росквіту. Калі нашы жаданні перавышаюць нашы здольнасці да вытварчасці, мы пачынаем назапашваць даўгі, і гэтыя даўгі прымушаюць нас адчуваць сябе беднымі, бо яны падрываюць нашу эмацыйную і духоўную энергію. Таму не дазваляецца сабе жаданняў, якія перавышаюць вашыя фінансавыя магчымасці. Ваша здольнасць да стварэння багацця павінна быць большай, чым вашы жаданні. Чым менш матэрыяльных жаданняў у вас будзе, тым больш шанцаў у вас будзе на расквіт. Я пражыў у беднасці большую частку свайго жыцця, але цяпер мне крыху лепш. У цяперашні час я не сутыкаюся з фінансавымі цяжкасцямі. Калі б я павінен быў назваць толькі адну прычыну гэтага, гэта была б мая ментальнасць. Блаславенне Божае заўсёды было са мной, але важна разумець, што гэта блаславенне не гарантуе грошай. Грошы з'яўляюцца вынікам нашай працы, і гэта праца прынясе жаданыя вынікі толькі тады, калі ў нас будзе правільная ментальнасць. Таму першы крок да фінансавага росквіту – гэта выйсці з нывуцтва. Няма сумненняў у тым, што я збіраюся вас навучыць. Першая рэч, якая пачынае прыцягваць багатцы ў вашае жыццё, гэта ментальнасць. Калі вы не зменіце свой розум, ваша фінансавае становішча не зменіцца. Калі не зменіць сваё мысленне, ваш банкаўскі рахунак застанецца ранейшым. Паверце таму, што я кажу, ваша ментальнасць будзе вызначаць вашу здольнасць, і Бог толькі пасылае тое, што вы здольныя кіраваць. Невуцтва маці беднасці. Калі вы застанецеся невукам, вы застанецеся бедным назаўсёды. Мяне трэба змяніць сваё мысленне пра грашы. Мне трэба змяніць сваю ментальнасць адносна грашай. Гэта лёгка? Не. Таму што мы выраслі з фіксаванай мадэллю, з ужо усталяванай ідэяй пра грашы ў нашым розуме. Для многіх людзей, як і я, якія выраслі ў рэлігіі, грошы ўспрымаюцца як грэх. Грошы – гэта грэх. Не, але яны могуць прывесці да многіх грахоў. Грошы спрыяюць ганарлівасці, напрыклад, або самаўпэўненасці. Памятайце гісторыю пра стаўнага сына. Ён узяў усю сваю спадчыну і дазволіў ганарлівасці узяць верх, і вы ведаеце, чым гэта скончылася. Ён нават жадаў эжы свіней. Ён вырашыў вярнуцца да свайго бацькі, смеркавацца і прызнаць сваю памылку. Ён сказаў: «Бацька, я зграшыў супраць неба і супраць цябе. Я не варты быць названы тваім сынам. Лічы мяне адным з сваіх работнікаў. Я пачынаю з нуля, але не прыму жыць у беднасці. Ёсць людзі, якія, сутыкнуўшыся з цяжкасцямі, кажуць: гэта тое, што Бог мае для мяне. Аднак ваша ментальнасць вызначае, дзе вы сканчыце.
Ваш спосаб мыслення ўплывае на тое, калі вы дасягаеце паспеху. Вазьмеце сына мільярдара з ментальнасцю яго бацькі, забярыце ўсё, што ў яго ёсць, кіньце яго на вуліцу і паглядзіце. Ці адмовіцца ён працаваць, прадаючы нешта або абслугоўваючы дзесьці. Гэта малаверагодна. Ён знойдзе спосаб падняцца і знайсці план, бо ментальнасць вызначае, што вы прымаеце і што адкідаеце. Ментальнасць фармуе стратэгіі, якія вы выкарыстоўваеце, і тое, хто вы ёсць. Ментальнасць уплывае на ваш лёс. Вы павінны разумець, што ментальнасць – гэта аснова росквіту. Вы адчуваеце, што ваша ментальнасць вас абмяжоўвае, што вы нават не ведаеце, як зарабляць грошы або як гэтага жадаць. Вы даеце, што гэта магчыма змяніць. Адзін са спасабаў змяніць сваю ментальнасць – гэта змяніць свае асяроддзя. Наш розум уплывае на асяроддзе вакол нас. Калі мы пачынаем наведваць выклікаючыя асяроддзя, замест таго, каб судзіць, мы можам вучыцца ў гэтых асяроддзях. На жаль, некаторыя людзі увахадзяць у выклікаючыя асяроддзя і правадзяць увесь час, судзячы. Глядзі, у таго дарагія туфлі, у таго раскошны аўтамабіль. Замест таго, каб даведаццца, як гэтыя людзі дасягнулі таго, што маюць, яны аддаюць перавагу судзіць. Гэта прымушае гэтыя выклікаючыя асяроддзя не змяняць іх ментальнасць, бо іх сэрца зачынена, а розум занадта жорсткі, каб вучыцца. Яны аддаюць перавагу судзіць. Хто сапраўды любіць грошы, хто бачыць іх як мэту, ніколі не будзе задаволены. Нават калі ён заробіць 50 мільёнаў, заўсёды будзе зайздросціць таму, хто мае 100. Нават калі купіць самалёт, заўсёды будзе бачыць кага-небудзь з большим самалётам і думаць: «Я ніколі не задаволены тым, што маю». У двух словах. Першы этап змянення вашай ментальнасці – гэта мець правільную матывацыю для пошуку грашай, і гэтая матывацыя павінна быць у выкананні вашай мэты ў жыцці. Як сказана ў Бібліі у Эклезіаста, раздзел 11, верш 10 і раздзел 5, верш 10. Вы ніколі не будзеце задаволены, калі любіце грошы. Калі жадаеце быць багатым, павінны мець мала жаданняў. Калі жадаеце быць бедным, павінны мець шмат жаданняў. Нават той, хто зарабляе 1 мільён у месяц і мае шмат жаданняў, ніколі не перастае жадаць і у выніку адчувае сябе бедным. З іншага боку, тыя, хто зарабляе 10 тысяч або 5 тысяч у месяц і мае мала жаданняў, адчуваюць сябе задаволенымі, бо іх жаданні вызначаюць, як яны сябе адчуваюць. Якая праблема у людзей? Яны хочуць грошы дзеля грошай, хочуць рабіць бізнес толькі для таго, каб стаць багатымі, купіць раскошныя рэчы і паказаць іншым, што яны дасягнулі паспеху ў жыцці. Аднак гэта паводзіны могуць выклікаць эмацыйныя захварванні, не прыцягваюць блаславы небожае і ніколі не прыносяць сапраўднага задавальнення. Калі мы бачым людзей, якія дасягнулі паспеху ў жыцці, не адмаўляючыся ад сваёй веры ў Бога і яшчэ дабіліся фінансавага росквіту, мы разумеем, што, вынікаючы гэтаму навучанню, змяняючы ментальнасць і давяраючы Богу, грошы становяцца натуральным вынікам інвестыцый у вашу жыццёвую мэту. Так грошы неабходныя для нашага жыцця. Нам патрэбныя грошы, каб аплачваць рахункі на адукацыю дзяцей, на куплю ежы і многае іншае. Праблема ўзнікае, калі грашы становяцца нашым гаспадарам, калі мы пачынаем іх абахаўляць. Дабіцца росквіту з блаславеным Бога важна, але вельмі важна, каб грошы не былі пастаўлены на першае месца ў нашым жыцці. Мы павінны разумець, што грошы існуюць для таго, каб служыць нам, а не наадварот. Акрамя таго, вельмі важна разумець, што існуюць асноўныя прынцыпы росквіту. Першы з іх – гэта ментальнасць. Нам трэба мець ментальнасць росквіту, ментальнасць багацця. Па-другое, важна мець загартаванае сэрца, цвёрдае сэрца, якое не паддаецца павярхоўнасці і матэрыяльнасці гэтага свету.
Тыя, хто лёгка уражваецца матэрыяльнымі рэчамі, яшчэ не гатавыя сапраўды квітнець. Трэцяе, што вам трэба зрабіць, калі вы сапраўды хочаце квітнець, гэта навучыцца працаваць са стратэгіямі і прадаваць. Так, правільна, нават у біблейскім урыўку пра ўдаву Елісея мы бачым, што калі вы не працуеце і не прадаеце, вы не дасягнеце поспеху. Давайце ўзгадаем гэтую гісторыю. Муж удавы працаваў, на Елісея і ў школе праракаў. Калі ён памёр, ён пакінуў удаву і яе 2 сыноў у даўгах, і крэдытары збіраліся забраць сыноў як аплату даўгоў. Удава звярнулася да Елісея па дапамогу, і ён сказаў ёй, што ёй трэба нешта зрабіць. Дык што яна зрабіла? Елісей сказаў сабраць усе посуду, якія у яе ёсць дома. Хоць яна думала, што у яе нічога няма, заўсёды ёсць нешта, што Бог можа выкарыстаць. Удава сказала: «У мяне толькі адна пасудзіна з алеем». Елісей загадаў ёй сабраць максімальную колькасць посуду. Жанчына пачала дзень з даўгамі і скончыла дзень, выплаціўшы свае даўгі і маючы запас алею, які забяспечваў бы яе фінансава. Але звярніце ўвагу, што адбыўся не толькі цуд, ёй таксама трэба было працаваць. Бог не дае грошы нікому дарма, Ён бласлаўляе і квітнее нашу працу. Дык што я прасіў у Бога? Я прасіў стратэгіі, здаровая і мудрасць. Грошы не прыносяць розквіту у емацыянальным, духоўным ці сямейным плане, але фінансава чалавек мае грошы з-за таго, што напісана ў раздзеле 25 кнігі Матфея. Пачынаючы з верша 14, дзе сказана: «Гэта як чалавек, які, адыходзячы са сваёй зямлі, паклікаў сваіх слугаў і даў ім свае маёмасці. Аднаму даў 5 талантаў, другому 2, а трэцяму 1, кожнаму па яго здольнасці, і адышоў. Праз доўгі час гаспадар вярнуўся і запатрабаваў справаздачы ад іх. Той, хто атрымаў 5 талантаў, падышоў і сказаў: «Гаспадар, ты даў мне 5 талантаў, і я зарабіў яшчэ 5». Гаспадар быў задаволены і даў яму яшчэ 5 талантаў, кажучы: «Цяпер у цябе ёсць 10». І гаспадар сказаў яму: «Ты быў добрым і верным слугой, ты быў верны ў малым, цяпер я пастаўлю цябе над вялікім. Ідзі і раздзялі радасць свайго гаспадара». Слуга, які атрымаў 2 таланты, таксама падышоў і сказаў: «Гаспадар, ты даў мне 2 таланты, і я іх прадаў. Вось, тут яшчэ 2 таланты, якія я зарабіў». Гаспадар яго пахваліў, кажучы: «Ты быў верны нават з малымі рэсурсамі. Цяпер я дам табе больш абавязкаў. Ідзі і раздзелі маю радасць». Але слуга, які атрымаў 1 талант, падышоў і сказаў: «Гаспадар, я ведаў, што ты жорсткі чалавек, які збірае, дзе не сеяў, і збірае, дзе не раскідаў. Ад страху я схаваў твой талент у зямлі. Вось тое, што тваё». Гаспадар раззлаваўся і сказаў: «Слуга лянівы і злы, калі ты выдаў, што я такі, то павінен быў хаця б пакласці мае грошы ў банк, каб пры вяртанні я атрымаў іх з працэнтамі. Забярыце у яго талент і аддайце таму, хто мае 10, бо у таго, хто мае, будзе дадзена і будзе ўдосталь, а у таго, хто не мае, адбяруць нават тое, што мае, і кінце непатрэбнага слугу ў цемру, дзе будзе плач і скрыгат зубоў». Ён хацеў зрабіць правільна, але ў выніку страціў усё, бо Біблія кажа, што у таго, хто не мае, адбяруць нават тое малое, што мае, і аддадуць таму, хто мае больш. Дык той, хто меў 5 талантаў, памножыў да 10, і цяпер мае 11, уключаючы тое, што ён не працаваў, каб мець, бо тое малое, што меў іншы, не дало плёну і было перададзена таму, хто меў шмат. Вось чаму той, хто не прадукуе, урэшце рэшт абслугоўвае таго, хто прадукуе. Той, хто не памнажае, павінен будзе перадаць таму, хто памнажае. Гэта ў Бібліі і дзейнічае ўжо 2000 гадоў. Памнажэнне адбываецца з-за нашай ментальнасці і здольнасці. Яны нам забяспечваюць яшчэ больш. Гэта неверагодна. Вы ведаеце, чаму у вас няма таго, што трэба? Таму што вы можаце жадаць больш, чым прадукуецца фінансава, або яшчэ не развілі сваю здольнасць. Калі хтосьці на правільным узроўні здольнасці і задаволены гэтым, ён не прадукуе больш.
Таму ён не можа чакаць росту, бо толькі павялічваючы сваю здольнасць, павялічваецца тое, што атрымлівае. Калі здольнасць той удавы скончылася, Яна шукала спосаб павысіць сваю здольнасць, і вы можаце зрабіць тое ж самае сёння. Сёння прысвяціце адну або дзве гадзіны у дзень на павышэнне сваіх выдаў у фінансах. Чытайце кнігі пра фінансы, глядзіце лекцыі і слухайце прапаведзі на гэтую тэму. Пачніце шукаць інфармацыю і веды. Павышайце сваю здольнасць. Прыходзіць момант, калі мы павінны вырашыць, ці хачам мы працягваць жыццё ў недахопе і фінансавых цяжкасцях, або мы хачам расквіту. Каб квітнець, трэба пачаць павышаць нашу здольнасць дасягнення. Квітнець азначае рабіць больш, чым патрабуецца, перавышаць чаканні і даваць больш, чым абяцана. Бо той, хто робіць толькі мінімум неабходнага, бескарысны. Калі вы працуеце на кагосьці, заўсёды робіце мінімум, што робіць вас адметным, што дае вам каштоўнасць, у тым ліку фінансавую. Сакрэт у тым, каб развіваць навыкі для выканання таго, што мала хто робіць. Гэта павышэнне вашай здольнасці, гэта мець актыўны розум, гэта думаць, гэта дзейнічаць. Недастаткова праста выканваць загады без разважанняў. Чым больш вы думаеце, прадукуеце і здзіўляеце, тым больш квітнееце, тым больш магчымасцей з'яўляецца. Таму нам трэба вырашыць змяніцца, павысіць нашу здольнасць і цалкам змяніць нашы вынікі праз яе. Калі вы незадаволены сваім фінансавым становішчам, першы крок – не прымаць яго. Пачніце змяняцца. Хто прымае тое, што мае, не будзе мець сілы змяніць. Гэта было першае відэа, у якім мы размаўлялі пра тое, як выйсці з даўгоў і пачаць квітнець фінансава. У мяне ёсць яшчэ шмат чаго падзяліцца з вамі. Калі вы хочаце, каб я зрабіў другую частку, то пракаментуйце, зрабі другую частку, і я зраблю. Цяпер я пакіну на вашым экране два відэа, дзе я гавару пра тое, як вы можаце выйсці з беднасці і дасягнуць росквіту ў кароткі тэрмін. Націсніце на іх і глядзіце зараз.